На рэспубліканскі семінар запрасілі спецыялістаў з усёй Беларусі. Такое прадстаўніцтва дазволіла абмеркаваць методыкі правядзення выратавальных аперацый у розных экасістэмах. Пры гэтым удзельнікі мерапрыемства не толькі вывучалі існуючыя праблемы ў тэорыі, але і правялі практычныя заняткі ў лясах Петрыкаўскага района. Апрача таго, прынята рашэнне аб дадатковым набыцці спецыяльнай тэхнікі, якая выкарыстоўваецца пры пошуку людей. В рамках семинара было привлечено порядка 158 человек и более 60 единиц техники. Отрадно отметить, что здесь присутствовали и участвовали в работе семинара не только работники органов и подразделений по чрезвычайным ситуациям, но и волонтеры, которые активно участвуют в повседневной деятельности, в поиске наших сограждан в экосистемах. Да рэчы, сёлета на Гомельшчыне згубіліся і былі знойдзены 2 чалавекі. Выпадкі адбыліся ў Ельскім і Светлагорскім раёнах. У мінулым годзе згубіліся і таксама былі знойдзены 51 дарослы і 3 дзяцей.